będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam wszystkich dzieciak сюда близко алтаря. Давайте станемся на коленочки, привитаемся с Иисусом. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie Przenajświętszy sakrament, prawdziwy cały grzech Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Będzie pochwalony Przenajświętszy sakrament, prawdziwy ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy sakrament, prawdziwy ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieku. Amen. w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Еще раз приглашаем всех деток сюда близко алтаря. Сегодня праздник большой, поэтому давайте все приходим, будем близко Пана Иисуса.
У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пана з вами. И с Духом Твоим. Дитя народилося нам, син дадений нам, і влада спочила на плечах Його, і дадуть йому ім'я Бог моцний. Гэтымі словами антифони на ваход розпочинаємо святую імшу. Сердечно вітаю вас і віншую з радасним і збавчим святом Божого народження. Сьогодні всі християни вітаються. Христос народився, славім Його. Приходим сегодня в святыню, как Бога прославить за Его любовь до нас, за то, что приходит до нас у постати человека, как нас збавить. Дякуем Ему за эту встречу, дякуем Ему за то, что так полюбил нас, что отдал нам своего Сына. Подчас этой святой імши я молюся у інтенції Гузовського Чеслава, який дякує сьогодні Пану Богу за прожитые годы, за отриманные Божие дары и ласки с просьбой об моцном здоровье, об Божьем благословении, Петри Матери Божией для Его, а так само для Его семьи, для Татьяны, Александры и Маргариты. На початку святой імши перепросим Бога за нашу грешность и недосконалость. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешу я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога наша. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пока людям доброй воли, клоним Тебе, благословляем Тебе, клонимся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе за великой хвалой Твою, Пане Боже, Владар небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане, Сыне единородный, Иисус Христе, Иисус Христе, Gloria in excelsis Deo, Gloria, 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 Gloria
in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Boże Baranku Boży, Synie Ojca, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Jaki bierzesz na siebie grzechy światu, przyjmij моление nasze. Jaki siedzisz praworucz Ojca, zmiłuj się nad nami. Bo tylko Ty święty, tylko Ty nasz Pan, tylko Ty najwyższy Jezu Chryste, z Duchem Świętym chwale Boga Ojca. Gloria in excelsis Deo, Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo, Gloria. Молимся. Боже, Ты дивосным чином створил человека, еще больше дивосно обновил его годность. Дай нам удел у боскости Твоего Сына, який прийняв нашу чоловічую натуру, який з Тобою живі і володарить у єдності Духа Святого, Бог през усі веки вічные. Читання книги пророка Ісаї. Які пригожі на горах ноги посланца, які обвящає мир, які несе радость і обвящає збавлення, які каже Сіону, володарить Бог Твой, голос вартовников Твоїх. Яны узняли голос, усі разом ускликають, бо уласними вачима бачать, що Пан вертається на Сіон. Тріумфуйте, ускликайте разом, развалины Єрусалема, бо сутешил Пан народ свой, откупил Єрусалим. Пан открыл святое плячо свое перед вачима усіх народов и убачить усе межи земли, збавление Бога нашего. Это Слово Божие. Убачили все люди збавлення Бога нашого. Убачили все люди збавлення Бога нашого. Співайте Пану новую песню, бо Он учинил цуды, Ему допомогла Его правица и Его святое плячо. Убачили все люди збавлення Бога нашого. Показал Пан свое збавление, перед вачима народов объявил свою справедливость, успомнил про свою верность и милосердность для дому Израиля. Убачили все люди збавлення Бога нашого. Убачили все межи земли збавлення Бога нашого. Ускликай Пану уся земля, радуйтесь, спевайте, играйте. Убачили все люди збавлення Бога нашого. Грайте Пану на
на гуслях і на арфе, пад гучанне трубаў і рога. Радасна ўсклікайце перад панам і валадаром. Убачылі ўсе людзі збаўленне Бога нашага. Чытанне паслання да габрэяў. Шмат разоў па-рознаму прамаўляў калісьці Бог да айцоў нашых праз прарокаў. У гэтыя апошнія дні прамовіў да нас праз Сына, якога ўстанавіў спадкаемцам усяго, праз якога і стварыў сусвет. Ён, будучы адлюстраваннем ягонай славы і вобразам ягонай сутнасці і падтрымліваючы ўсё словамі моцы сваёй, здзейсніў ачышчэнне ад грахоў. Сеў праваруч велічы на вышынях і стаў настолькі вышэйшым за анёлаў, наколькі больш слаўнае, чым яны, атрымаў спадчыну імя. Бо калі і каму з анёлаў ён сказаў: «Ты, сын мой, і сёння нарадзіў цябе», і яшчэ: «Я буду яму айцом, а ён будзе мне сынам, калі ж зноў увядзе першароднага ў свет. Няхай паклоняцца яму усе анёлы Божыя». Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Зазяў над намі святы дзень, ідзіце, народы, пакланіцеся Пану, бо вялікае святло сышло сёння на зямлю. Аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Jana. Na początku było Słowo, i Słowem było u Boga. I Bogiem było Słowo, i ono było u Boga sprzed wieku. Усё праз Яго сталася, і без Яго нічога не сталася з таго, што сталася. У ім было жыццё, і жыццё было святлом людзей. А святло свеціць у цемры, і цемра не агарнула Яго. Было святло праўдзівае, якое асвятляе кожнага чалавека, які прыходзіць на свет. У свеце было, і свет праз Яго стаўся. І свет не пазнаў Яго. Прыйшло да свайго, і свае Яго не прынялі. А тым, хто прыняў Яго, дало ўладу стаць Божымі дзецьмі. Тым, хто верыць у імя Ягонае, хто не ад крыві, не ад жадання цела, не ад жадання мужа, але ад Бога нарадзіўся. Слово сталася целам і пасялілася між намі, і бачылі мы славу Ягоную, славу, якую мае ад Айца адзінародным, поўны ласкі і праўды. Гэта слова Пана. Милованы ў Христе Пану, браты і сёстры, сёння перажываем урачыстасць Божага нараджэння, якую кожны год на нова і на нова, кожны год на нова і на нова здзіўляе кожнага з нас, бо у Бэтлеемскай стайні нарадзіўся сам Бог. Гэта нішто іншае, як Божы сюрпрыз. Нечаканы візіт важнай персоны для нас з'яўляецца вялікім сюрпрызам, і ў жыцці мы перажываем шмат нечаканых сюрпрызаў. Добра ведаем, што сюрпрызы могуць быць розныя. Адны добрыя, іншыя дзіўныя. Некаторыя могуць быць жудасныя і трагічныя, некаторыя вясёлыя. І сюрпрызы з'яўляюцца часткай нашага жыцця. Яны нечаканыя і непрадказальныя. У гэтым сэнсе каляды сюрпрыз, які з'яўляецца вельмі адметным. Усе мы памятаем, якое здзіўленне ахапіла нас у дзяцінстве, калі мы спяшаліся на пастэрку. Яно застаецца з намі праз усё жыццё, бо гэта не чалавечы, але Божы сюрпрыз. І сёння мы перажываем самы вялікі сюрпрыз, які калі-небудзь меў месца ў гісторыі чалавецтва. Сюрпрыз таямніцы Богаўцелаўлення.
Божае абяцанне паслаць у свет збаўцу ажыццявілася. Але гэта стала магчымым дзякуючы згодзе Марыі з Божай воляй. Таму сюрпрыз Божага нараджэння быў папярэджаны сюрпрызам звеставаннем. Разважаючы аб таямніцы богаўцелаўлення, мы павінны памятаць аб тым, што яна змагла ажыццявіцца дзякуючы згодзе Марыі з Божай воляй. І такім чынам справу збаўлення чалавека Бог зрабіў залежнай ад самого чалавека. Сёння мы ўспамінаем тую гістарычную падзею, якая змяніла лёсы чалавецтва і стала пераломным пунктам у яго гісторыі. Чалавек не мог сам сабе выратаваць з грахоўнай няволі. Яму на дапамогу павінен быў прыйсці той, хто мае ўладу над злым духам, а менавіта сам Бог. Сын Божы пакінуў утульнае неба і адправіўся на не заўсёды утульную зямлю. Ён прыйшоў да сваіх, але яны яго не прынялі. Замест таго, каб нарадзіцца у годным нябеснага госця месцы, ён нарадзіўся ў простым хляве сярод хатніх жывёлаў. Гэтым самым Бог хоча паказаць, што не ідзе вызначанымі яму людзьмі аўтастрадамі, але вядучымі да грахоўных людзей дарогамі. Гэта той цуд і той сюрпрыз, які Бог падрыхтаваў чалавецтву. Пачынаючы ад Бэтлеемскай гроты, Бог спадрожнічае грэшнаму чалавеку, раздзяляе яго радасці і смутак, дапамагае яму і дае надзею. Ён не саромеецца духоўнай прыніжанасці чалавека, але наадварот, ён уваходзіць у яе, выбірае чалавечую прыроду сваім інструментам і чыніць цуды там, дзе на гэта ніхто не спадзяецца. Такім чынам, ён дае нам магчымасць адчуць яго блізкасць. Ці гэта нас не здзіўляе? Ці не павінны мы за гэты дар дзякаваць Богу? Ці не павінны гэтым дарам дзяліцца з іншымі, асабліва з тымі, хто яшчэ не пазнаў Бога? Божае нараджэнне не завяршылася 2000 гадоў таму ў Бэтлееме, але яно працягваецца. Бог і сёння шукае нашых сэрцаў і стукае ў іх, каб там нарадзіцца. Для гэтага неабходна паступіць так, як паступіла Марыя, згаджацца з Божай воляй. Тады Бог учыніць нам новы сюрпрыз, учыніць нават, калі мы далёка аддаліліся ад яго. Ён заўсёды спяшаецца са сваёй дапамогай. Усё залежыць толькі ад нас саміх. Нездарма святы Аўгустын кажа: «Божа, Ты стварыў мяне без мяне, але не можаш збавіць без мяне». Дазволім таму, каб уцелаўлёны Бог і наш Збаўца Езус Христус наведаў нас і пасяліўся ў нашых сэрцах, каб адарыў нас сваёй збаўчай ласкай. Дарагія браты і сёстры, ужо больш за 2000 гадоў уцелаўлёны Бог з чалавечым тварам і сэрцам спадарожнічае нам, каб раздзяляць нашы радасці і смутак, каб схіляцца над намі і нас ратаваць, каб даць нам новую надзею, нават насуперак надзеі. Сапраўды, гэта вельмі каштоўны і прыемны сюрпрыз. Браты і сёстры, учынім усё магчымае, каб свята Божага нараджэння не абмяжоўвалася толькі да традыцыі адорваць адзін аднаго каляднымі падарункамі, можа схадзіць у госці ці запрасіць кагосьці да сябе, можа нават схадзіць у касцёл, бо туды сёння ідзе шмат людзей, бо там прыгожыя яслі, бо так чынілі нашыя продкі. Калі гэтая традыцыя не будзе узбагачана духоўным элементам, калі мы не будзем старацца дазволіць Езусу сваёй ласкай нарадзіцца ў нашых душах, то яна будзе бездухоўнай, і мы не дазволім, каб Бог учыніў новы сюрпрыз у нашым жыцці. Амен. Цяпер вызнаем нашу веру і на словы уцелавіўся ад Духа Святога укленчым. Веру адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі,
усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, незломнага, адзінасуднага Айцу, праз якога ўсё сталася, і Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збавлення. Был замучены и похованы, и на третий день воскрес, паводле Писания, и взошел на небо, садить праворуч Айца. Говорить о хвале, судить живых и померных, и Его владарству не будет конца. Веру у Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Айца і Сина походить, якому разом з Айцом і Сином належить поклонение с пророком, веру в один святый католический и апостольский костел, познаю один хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых. Мы вызнали нашу веру у Христе Иисуса Христа, а теперь вознесем до Бога Айца наши супольные молитвы и просьбы. Молімся за усіх, хто належить до супольності Святого Костьола, каб яны охотно слухали Божие Слово и виконували Его. Тебе просим. Молимся за Святого Отца, каб Ён мог делиться Божьей радостью и спокоем с людьми, якія знесилены грехом и несправедливостью. Тебе просим. Молимся за наш народ, каб ён дачакаўся пабудовы новых святыняў там, дзе яны найбольш патрэбныя. Цябе просім. Молимся за ўсіх нованароджаных дзяцей, каб у будучым іх жыццё прынесла добры плён. Цябе просім. Молимся за сужэнствы, якім пагражае развод, каб народжаны Христус дапамог ім прыйсці да прымірэння і ўмацаваў іх узаемную любоў. Цябе просім. Молимся за нас, тут сабраных, каб гэты святочны час яшчэ больш паяднаў нас з Богам і нашымі бліжнімі. Цябе просім. Молимся об спынении войны, об мире и супокой во Украине. Тебе просим. Молимся о интенциях этой святой имши, об моцном здоровье и Божьем благословении Пецы Мати Божией для Гузовского Чеслава, Татьяны, Александры и Маргариты. Тебе просим. Всемогутный Боже, выслухай молитвы Твоего Костела и учини, каб Ён мог одарить усіх людей спокоем, який Твой Сын принес на землю, праз Христа, Пана нашего. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прими ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам. Усемогутний Боже, у сьогоднішню урочистость прийми ласкава хвяру, якая нас досконало єднає з Тобою і з'являється виразом нашого служення для Твоєї слави, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами.
Угору серце. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны, вечны Божа. Бо праз таямніцу уцелаўлёнага слова заззяла для вачэй нашай душы новае святло Тваёй хвалы, каб мы, пазнаючы Бога ў бачнай постаці, былі ім узнесеныя да любові нябачных рэчаў. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна, осанна, на вышинях, осанна, осанна, на вышинях, благословенным, кто приходит в имя Пана. Осанна, на вышинях, осанна, осанна, на вышинях, осанна. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у найсвяцейшы дзень, калі благаслаўлёная Марыя у непарушаным дзявоцтве нарадзіла свету збаўцу, праз яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб яны сталіся целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыцця ў хвале. Пане, успамінаючы зваўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, са святым Ёзефам, яе абраннікам, са святымі апостоламі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі, якія
праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Александрам і з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь милостивы да просьба ў гэтай сям'і, якая па Твоей волі стаіць перад Табою. О добры Ойче, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, наших памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. Милостиво прыми у владарства Твоё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Христа, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Сын Божий стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі, таму поўныя ўдзячнасці асмельваемся казаць. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Христа, о Тваё валадарства. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою.
Бось баранок Божий, бось той, хто бере на собі грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пані, я не вартий, каб ти вийшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя.
Молимся. Просим Тебе, милосердный Боже, каб народженый сёння збаўца свету, які учыніў нас Твоими детьми, даў нам таксама удел у жыцці вечным, які жыве і валадарыць на веки вечныя. Пане Езу, пра заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама пра заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў. Прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу усынавіць, якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амин. Паслухайце душпастарскія аб'явы. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. У панядзелак каралева веравызнаўцаў, у аўторак Маці Христовай, у сераду звеставання Пана, у чацвер Маці Божай Тройчы Цудоўнай, у пятніцу о 18 гадзіне каралевы пабожных школаў, у суботу каралевы супакою і ў нядзелю о 18 гадзіне каралевы апосталаў. Молімся за выхавацеляў, каб яны былі верагоднымі сведкамі вучылі братэрству, а не суперніцтву, дапамагаючы асабліва найбольш безабаронным маладым людзям. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем. У днях ад 25 снежня па 1 студзеня будзем ўжо перажываем актаву Божага нараджэння. Гэта значыць, што 8 дзён у літургіі касцёла святкуем як адзін святочны дзень, які адлюстроўвае таямніцу Бога уцелаўлення. Таму захвочвам да ўдзелу ў святых імшах падчас каляднай актавы. Заўтра, 26 снежня, другі дзень святаў, свята святога Стэфана, д'якана і мучаніка. Святыя імшы ў 8, пасля ў 9:30 і ў 18:30. Падчас кожнай святой імшы будзе адбывацца благаслаўленне аўса. 27 снежня свята святога апостола Яна, евангеліста. Падчас святых імшаў, як у звычайны дзень, 8, 9 і 18:30, будзе адбывацца благаслаўленне віна. 28 снежня свята святых немаўлят мучанікаў. Будзем маліцца, дзякуючы Богу за дар жыцця, таксама перапрашаць за забіццё ненароджаных дзяцей. 30 снежня ў пятніцу будзем перажываць свята святой сям'і. Святай імшы о гадзіне 9, 11, 13 і ў 18:30. Святой імшы о гадзіне 16 не будзе. Будзем маліцца ў гэты дзень аб хрысціянскім жыцці і святасці для нашых сем'яў, а таксама дзякаваць Богу за дар сям'і. У парафіі святой сям'і ў мікрараёне Рабіноўскага фэст. У гэтую пятніцу з нагоды урачыстасці і перажывання актавы Божага нараджэння не абавязвае пост ад мясных страваў. 31 снежня, апошні дзень календарнага года. О гадзіне 18:30 святая імша падзякі за ласкі, атрыманыя ў гэтым годзе. У 23:15 адбудзецца выстаўленне на свяцейшага сакраменту і набажэнства падзякі і перапрашэння. А поўначы о 24 гадзіне будзе урачыстае благаслаўленне і святая імша на распачацце новага года. Сардэчна запрашаем да удзелу ў гэтым набажэнстве і святой імшы. 1 студзеня, наступная нядзеля, урачыстасць святой Багародзіцы Марыі. Парадак святых імшаў нядзельны. Гэта сусветны дзень малітваў аб супакоі ў свеце. За ўдзел у публічнай малітве гімна «Прыйдзі, стварыцель, Дух Святы» можна атрымаць поўны адпуст. Таксама наступная нядзеля адарацыйная пасля святой імшы о гадзіне 9, выстаўленне на свяцейшага сакраменту, вяночак да Божай міласэрнасці і адарацыя да гадзіны 13, а пасля святой імшы о гадзіне 13 урачыстае благаслаўленне і змена ружанцовых таямніц. Прынимаем запрашэнні на душпастырскую візітацыю. Просім стварыць спісы тых, хто жадае атрымаць Божае благаслаўленне і хочуць, каб святар наведаў іх дом і сям'ю з асвячэннем. Запісы просім прыносіць у закрыстыю. Таксама можна запісацца індывідуальна. Дзякуем усім, хто прыняў удзел у акцыі дапамогі найбольш патрабуючым. У гэтым годзе больш за 30 сем'яў атрымалі дапамогу на святы ад нашай парафіі. Дзякуем за адкрытае і добрае сэрца.
Шчыра дзякуем усім за супольную малітву, за складзенае ахвяраванне і за ўсялякую аказаную дапамогу. Няхай вас добры Бог узнагародзіць. Дзякуем таксама моладзі за ўпрыгожванне сённяшняй літургіі сваім спевам. Пасля святой імшы яшчэ запрашаем астацца. Дзеці нашай парафіі падрыхтавалі батлейку. Таму, калі ласка, застаньцеся, дацаніце маладыя таленты, паглядзіце, на што нашы дзеці спасобныя, скажем так. Цяпер паслухайце віншаванне біскупа Гродзенска Александра Кашкевіча на свята Божага нараджэння і надыходзячы новы 2023 год. Умілаваны ў Хрысце Пану, браты і сёстры, дарагія вернікі нашай дыяцэзіі. Апошнія тыдні, якія мы перажывалі, азначаліся вялікімі намаганнямі і працай. Мы прыводзілі ў парадак свае дамы, рабілі генеральную уборку. Кожная гаспадыня дома клапацілася аб тым, каб прыгатаваць урачыстую вігілійную вячэру і парадаваць сваіх хатніх смакам традыцыйных страваў. Рыхтаваліся мы і духоўна, нашы святыні былі напоўнены вернікамі, а найперш дзецьмі і моладзю, якія пад спеў адвентавых песень ішлі ў працэсіі, трымаючы запаленыя ліхтарыкі. Разам з Марыяй мы чакалі гэтага моманту. Яна стала нашай асаблівай правадніцай, якая распавядала нам, як падрыхтаваць сваё сэрца да прыйсця Божага Сына. Батлеемскі агонь міру чарговы раз прыбыў да нас з пячоры нараджэння Езуса Хрыста. Там нарадзілася, як піша святы Ян, праўдзівае святло, што асвятляе кожнага чалавека, калі прыходзіць у свет. Батлеемскі агонь міру наблізіў да нас яшчэ больш атмасферу гэтых радасных святаў. Менавіта з гэтага месца, якое стала непасрэдным сведкам нараджэння Езуса Хрыста, сыходзіць сёння тэрміновы заклік да кожнага з нас, да людзей добрай волі, а таксама да тых, хто ўсё яшчэ шукае праўды і сэнсу жыцця. Усе мы ад найменшага да найбольшага пакліканы да будаўніцтва міру. Мы павінны ўносіць гэты мір у нашы сэрцы, у нашы сем'і, грамадства, паўсюль, дзе мы жывем, дзе мы ёсць, каб чалавецтва прыняло пасланне міру, якое нясе Божае нараджэнне. Мы молімся ў гэты час асабліва за тыя месцы, дзе ідуць канфлікты і дзе пакутуюць нявінныя людзі. Просім, каб народжаны Езус, князь супакою, адорваў усіх супакоем сэрца, шчырай любоўю, сардэчным позіркам, каб усе людзі на зямлі здолелі супольна шукаць шляхоў любові і міру. Няхай гэтыя мае словы, поўныя пастырскай любові, разам з пажаданнямі моцна чаканага міру дойдуць ва ўсе куткі нашай дыяцэзіі, да тых, хто цешыцца ласкай веры, і да тых, хто працягвае шукаць праўды і любові. Няхай гэта будуць святы паяднання, бо хто дзеліцца аплаткай, хлебам, той ніколі не кіне ў іншага чалавека камень. Няхай гэта будуць таксама святы любові, таму што Бог з любоўю паслаў свайго Сына, каб Ён нас збавіў. Ён вучыць нас гэтай любові, каб мы любілі адзін аднаго, як Ён нас полюбіў. Умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, мы зноў перажываем таямніцу Божага нараджэння, якое нясе свету збаўленне, а ўсім людзям радасць і мір. Станем з пастухамі перад стаенкай, каб разам з Марыяй сустрэць чаканага народамі адкупіцеля чалавека, а ў нованароджаным дзіцяці, спавітым і пакладзеным у яслі, прывітаем Бога, які прыходзіць, каб наведаць нас і накіраваць нашы крокі на шлях спакою. Даручаючы вас апецы Багародзіцы, якая нарадзіла свету збаўцу, дзялюся з вамі традыцыйнай аплаткай і да віншавання далучаю благаслаўленне ў імя Айца і Сына і Духа Святога. Мы таксама святары ад імя ксяндза Пробашча і нас з ксяндзом Маркам таксама далучаемся да віншавання ксяндза біскупа і жадаем, каб гэтыя святы сапраўды былі напоўнены радасцю, супакоем і любоўю. На радаснае святкаванне з верай прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста.
Давайте освободим место. Хорошо, отсюда уходим тоже. Выходим все, остаем. Здесь все свободненько. Хорошо. По бокам отходим, чтобы там не мешать. Делаем место, хорошо?
є шмат зорки. Зорка як знак день, зорка марки Мерседес. Зорка пошива у формі зорок. З цукром або орехом. Люди постоянно чують про нові зорки і зорочки, які з'являються на небі. Однак будуть возникати. У всіх этой зорки можуть успокоїти їх душу. Повинно бути нечто більше, вони шукають зорку, яка освітить їх серце. І ось ночі в небі з'явилася одна незвичайна зорка, яка відрізнялася від всіх інших зорок на світі. И она не сидела, как іншие. Ее призначили космический простор, и она летела по темно-синему небу и тягнула за собой золотую стужку. Некая неведомая сила примусила ее и мчаться праз космос, тягнула ее до блакитной планеты. Зорочка, сестрички, сон это тия. У небесах зорка новая зазяла, новая, чудовная и чаровно светить. Где она? Не бачу. Позже я надеть. Что это за зорка? Мы ее не знаем. Может, у когось потім запитаемся? Узышла, расцвела. Перший раз не такая, як кожная з нас. Не такая, як кожная з нас? А я? Няўжо я з прыгажосці перад ёй згубіла штосьці? Устраиваю станковым. Я хочу быть королевой. И я цудоўна маю бляск, як дыамент каштоўны. А першай зоркай ніяк не стала я ўся роўна. Ох, зорочки, дзе неба з 4 дарог на ўсходзе сходзіць з горкі. Сёння ўначы радзіўся Бог у промнях гэтай зоркі. Сёння радуецца ўсё стварэнне, і прырода, і анёлы, і людзі. Зорка – гэта знак Сына Божага нараджэння. Збаўцай свету ён будзе. Як же мы Езуса будзем вітаць, устрэціўшы неўзбаве? Мы будем боскую корону, штан взять, усё у ягонай славе. Давайте возьмемся за руки, короны гордой золотой. Закружимся вокруг колыски, бо народился царь царов. Ще больше здивилась, почувши, что они загадывают слугам седлать коней и верблюдов, як пойти за ее светлом. Мельхіор, доследчик зорок і знаков, ти усьо ведаєш, ці з'явився, може, новий знак? Глядите, новая зорка, незвычайная, мандруючая зорка, як же яркая на свете. У моей книзе про яе написано: будзе на королевой всех зорок, а так само будзе знаком цара над царами. Куды яна вандруе? Пайшлі за ёй. Я адчуваю, як быццам шум крыла анёла, як быццам бы хтосьці здалёк нас кліча і кліча.
Але калі мы хочам трапіць да цара над царамі, мы не можам паехаць у госці пустымі рукамі. Я возьму кадзіла, яго паліць у святыні. Усё кажа, што гэты новы цар будзе сынам Божым. А я міру лек ад хваробы і болю. Бо напісана ў кнігах, што збаўца будзе цярпець боль і пакуты. А ў мяне тут самае каштоўнае золата, што нават цары прымаюць з радасцю. Зорка зяе перад намі. Дары для цара ў нас ёсць. Збіраем караван і вырушаем у шлях. Тим часом они потліва пастухи пасвілі на полі овечек. Бррр, можа гэта ўжо зіма? Трэба нам распаліць касцёр? Хорошая идея. Возле костра и зорки светят ярко, и овечкам не будет так страшно. А ты не заметил, то, что наши овечки вельми странно себя поводят? Трэба праверыць агароджу. Закрыта. Ну і цяпер і паспаць можна. Я хочу пошутить про дядю Стору. Мы спинились вчера на самом цікавом месте. Ты говорил, что Бог дал людям надею на избавление от усіх грехов. Як же ну прийде гэта збавлення? Говорит, то, что людям будет просто збавиться. Ой, калі ж гэта будзе, нам, напэўна, да гэтага не дажыць. Что отбывается? Не бойся, мы объявляем вам великую радость, которая будет для всех людей на земле. Сегодня народился нам Збавца Христос. В Ватліємі, в городе Радовида. И вот вам знак, вы знойдете дитятя у яслях. Збавца? Дитятка у яслях вы кажете? Гэта трэба ўбачыць. Так бежите, худшей. Мы приглядим за вашими овечками. Хвала на вершинях Богу. А на землі супакою людям доброї волі. Шановний цар Ірод, ми мудреці, зорок, карт і книг розумних. Звичайно, ми не задаємо питання, тому що знаємо відкази. Але сьогодні ми просимо твоєї допомоги. Не підскажеш нам, де у твоїй країні може народитися цар над царами, від зорка привела нас сюди. Это сюрприз. Я тут цар, і у цілому, і у деталях нічого не ведаю про царя. Але спитаю наших мудрецов. Мои мудрецы кажут, что это дзесьці ў Петлі. Ідите і знайдите его, а потом я подойду. Ірод, ти мене чуєш? Саму ж траж розум. Хто ж гэта? Смерть стоїть перед тобою. Царування твоє на землі скончилося. Не потрібна тобі вже твоя корона. Стой, стой, стой. Ні кроку далі. Чаша твого беззаконня переповнилася. Темра, я лечу у прорку.
Серце стучить, як кувалда. Я помираю, задихаюся. Новий народився цар. Ти перемог. Звичайно, зорка спинилася над бідною стайною над городом Бетлеєм. Тому її і назвали Бетлеємська. Зорка вже відала, що в этом місці, до якого не спішалася, про всю космічну простору. Самое важное место, и отчувала себе неугасно счастливой. Там у стайні на руках у женщины лежала маленькая немовлятка. Около его было так ясно, то, что он еще больше хочет домовления, издевления и замилования. Раптом почули звоночки овечек. Добрый вечер. Мы чули, что тут народился збавець. Мы пришли на его посмотреть. Як же ви нас знайшли? Нам анёл обвести. И подказали, куди нам идти. Верно, то что это дитятка збавця, якого всі люди чекають. Ми принесли йому свої теплі дари. Бульбашку, цибульку, збанок, сметану. Зорка спинилася над гэтай стайней і свеціць ярчэй. Тут павінна быць месца, якое мы шукаем. Глядзіце, вось гэты дом. Якія спадары до нас прийшли? Як же ви сюди трапили? Зорка показав нам шлях, вітай тебе, новонароджений цар. Ми віримо, що ти справді Бог, і знак нашої віри і пошани прийми кадзі. Читали у мы пророцтвах, что ты, как соправдный человек, будешь терпеть сильные покуты, тому приносим тебе чудовный лек от хвороб и боли. Віримо, що ти справний цар, тому принесли тобі тое, що приймають з радостю усі, навіть цари, золото. Зорка, яка загорілася на небі у день народження Ісуса. Потім вона привела до його мудреців. Мудреці знайшли Бетлеємську зорку і того, хто приносить справжню радість, відкриває нам очі і вуші і пользується серце. Мудрецы отчували, что маленькое дитя может зрекать их життя счастливым и радостным. Вот теперь вы знаете эту зорку на небе. Светлая проникає у все часи. Шмат людей пішли за ёй і зробили на свет речей.
Шмат людей ідуть її світлом і запрошують нас пасти за цудовной зоркой надеи. Заждох этой зорки в наших руках. Мы должны показать ее всему свету. Давайте ж верно дрожить за ней и нести светло и благословение Божие читать всем людям. Дякуємо діткам, які виступали, які ходили на эту подрыхтовку. И, наверное, таким жадаем всем, как это Божья радость, то, что детки теперь показали, все люди об этом говорили. Дякую еще раз.
И, наверное, детки, которые выступали, заслужили, поэтому конфетки для вас будут, да? Поэтому остаемся здесь, да? Всем дякуем, что остались поглядеть на это. Идемте сюда, Моника, иди сюда. Сестра Лута. А куда Józef сюда. Мария. Как видно, присядь, Саша. Как видно.